Прывітаннечка! Гэта крынж тыдня. Праграма на Еўрарадыё, дзе мы смеемся з нахабнай махровай прапаганды. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра расійскіх прапагандыстаў, і пра іншую крынжаціну. Зараз самі ўсё пабачыце і пачуеце. Але перад тым, сяброўская парада для ўсіх, хто з'ехаў з Беларусі ад палітычнага пераследу, але падумывае пра вяртанне. Лучше бедным, нищим на свободе, чем богатым в тюрьме. Наталья Качанова заходзіць на нейкую чарговую нараду з мінскімі чыноўнікамі. Што робяць сур'ёзныя мужчыны ў пінжаках і жанчыны ў дзелавых строях? У вас ёсць прыкладна 10 секунд, каб прыдумаць адказ, пакуль яна ідзе ў праходзе і яны яе не бачаць. Паўскоквалі, как школьнікі пры з'яўленні настаўніцы. У Крычаве прайшлі спаборніцтвы паміж фарміраваннямі грамадзянскай абароны. Супрацоўнікі Беларусьбанка выбралі для іх нечаканую стартавую песню. Вперед! С песней «Шагом марш!» Ведь пришлось вам очень непростой момент, знаковый в истории страны. Если в государстве сильный президент, то любые бури не страшны. Батька у нас крутой, в мире один он такой. Але нават такі мацёры прагін не прынёс банкаўскім клеркам перамогу. Толькі другое месца. Эканамістка Ірына Новікава распавядае, як ездзіла вучыцца ў ЗША. Галоўная выснова – Амерыка загнівае, а ў Лос-Анджелесе все не так, як у кино. Про Соединенные Штаты. Я же была, по программе была в Соединенных Штатах, изучала. И в Лос-Анджелесе мы вышли, вот помните фильм «Красотка», где она выходит и идет помогать. Я прошлась по этим бутикам тоже. Из этой гостиницы мы как раз, у меня даже есть фотография, где мы спускаемся. Первое, то, что нам рисуют, Лос-Анджелес совершенно не такой, как у нас фильм. Ведь фильмы, учтите, у них правильно кинематограф работает. Это агитки, как Чапаев в Советском Союзе. Цікава. Калі Новікавай у дзяцінстве чыталі казку пра папелушку, яна таксама казала бацькам, што так не бывае і гэта падман. Бо прыгажуня гэта і ёсць сучасная варыяцыя казкі пра папелушку. Але ў прапагандыстаў такіх пытанняў да эканамісткі не з'явілася. Яны дружна паківалі галавамі, типа «Ай-яй-яй». У кіно мусіць быць толькі суровая праўда пра рэкордныя надоі і мудрага кіраўніка. На прасторах інтэрнэтаў знайшоўся максімальна крынжовы ролік, прысвечаны Дню абароны дзяцей. Мы б нават не сталі вам яго паказваць, але пазней убачылі яго ў расійскім пабліку ВКонтакте на 2 з гакам мільёны чалавек. И зразумелі, что тут усё сур'ёзна. На, я что тебе сказал? На! Так нельзя. Это безнравственно и гадко. Сегодня же день защиты детей. Ты кто? Дождись завтрашнего дня. Хто зразумеў, што тут да чаго, напішыце, калі ласка, ў каментарах. Мужик з рушніком на галаве і ў халаце, пад якім пінжак і гальштук, бацька, які ідзе біць сына дакладна па гадзінніку. Наўрад ці шмат гледачоў счытаюць іронію ў словах «дачакайся заўтрашняга дня», калі тут увогуле ёсць гэтая іронія. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё.
Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.